Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё ў новым 2020 годзе. Для вас у студыі працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна і ў новым годзе нас таксама можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Шмат крытыкі ў бок беларускай сістэмы адукацыі гучала цягам 2019 года і з боку незалежных экспертаў і настаўнікаў ды выкладчыкаў, і з боку, вы не паверыце, але кіраўніка дзяржавы. Не абышлося ў школе і без трагічных выпадкаў і скандалаў. Ці здольныя чыноўнікі ад адукацыі адэкватна рэагаваць на крытыку, а сама сістэма адукацыі мяняцца ў лепшы бок. Увогуле, пра тое, што адбывалася ў беларускай адукацыі школе в 2019 годзе і ці варта спадзявацца на нейкія змены ў лепшы бок у 2020 годзе, мы і пагаворым з маёй сённяшняй госцяй, настаўніцай, пісьменніцай Ганнай Севярынец. Добрый день, спадарня Ганна. Добрый день. З надышоўшым вас Новым годам. Дякую шчыра. Давайте, можа быць, першым да таких, можа быць, пазітыўных спадзяванняў і размоў пра спадзевы на год 2020, але пра 19. Я зараз вот на пачатку сказаў пра тое, што шмат крытыкі было, там розных таких прэтэнзій да самой сістэмы беларускай адукацыі. А вось асабіста вы, вот што б вы, як чалавек, які ў прынцыпе, як кажуць, ад сахі, ад парты, што б вы вот выказалі сваю галоўную прэтэнзію да сістэмы, не да школы, там, не да класа, там, не да дырэктара, а да самой сістэмы адукацыі? Ну, яна ж такая ж, як і ўся сістэма, ўсё грамадства. Адукацыя ж яна не асобная ад усяго. І таму прэтэнзія адна і тая ж, гэта татальная зарэгуляванасць, гэта нейкая звышнармальная дысцыпліна, патрабаванні да людзей менавіта дысцыплінарнага кшталту, і пры гэтым абсалютная такое непатрабавальнасць, абсалютная непатрабавальнасць да якасці уроку, да псіхалагічнага стану настаўніка. Прыкладам, калі ты там прыйшоў на працу не за 15 хвілін да урока, а за 13, ты ўжо мусіш пісаць тлумачэнне. І нават зараз мы не можам выйсці на форткі, вот калі ў нас там дырка паміж урокамі, мы павінны на добры толк, не ўсе адміністрацыі гэта прытрымліваюцца, але мы абавязаны пісаць пісульку, куды мы ідзем і навошта, то бок гэта зусім як у казарме. Але пры гэтым, калі прыкладам там нейкі настаўнік дрэнна правёў урок, ці робіць гэта сістэматычна, ці наогул не вядзе урокаў, ці нецікавы, ці ставіць дзяцей у вугал, там, прыкладам, так? За гэта ўсё. Ніхто не піша ніякіх тлумачэнняў, і ніхто не тлумачыцца, калі раптам не будзе нейкага скандалу, калі бацькі не падымуць пытанні і гэтак далей. Вось гэта, насамрэч, за 2019 год мяне это і раней дзівіла, а зараз дзівіць усё болей і болей. Такая ненармальная увага да нейкіх неважных рэчаў, дысцыплінарных. Ну, настаўнік, это нават не токар на заводзе, мы не можам прыйсці не ў свой час, у нас урокі, званок. І такая абсалютна безадказная абыякавасць да таго, як мы сябе адчуваем і як мы вядзем свае заняткі. То есть атрымліваецца такая сітуацыя, што ў прынцыпе цікавяць чыста такія рэчы, якія вот прыгожа выглядаюць у справаздачы. Ну так, канешне. А вот усё астатняе, напаўненне, канешне, мерапрыемствы, якія ладзяцца для дзяцей, прыкладам, галоўнае зрабіць фотаздымкі. То бок, па вялікім рахунку ты можаш вывесці дзяцей у суботу, зрабіць 10 якасных фотаздымкаў, потым яны там 45 хвілін пазаймаюцца чым заўгодна і бягуць ужо дадому. Галоўнае, каб фотаздымкі былі. А прыкладам, калі ты правёў нейкае мерапрыемства і фотаздымкаў не зрабіў, то гэта, это гвалт, это скандал, это просто жудасць, як так, лічы, што не правёў. Вось гэта такі дысананс, насамрэч, ён з кожным годам усё мацней.
Ведаеце, вот у сувязі з тым, што вельмі шмат настаўнікаў школьных з'яўляюцца сябрамі выбарчых камісій падчас усіх выбараў, потым да настаўнікаў, ну, я зараз не пра прэтэнзіі, там, як яны лічаць ці нішто, але вот кажуць, ну вот настаўнікі ў такой сітуацыі бяспраўнай, яны там не могуць нічога супраць сказаць, бо яны залежныя, яны ж бюджэтнікі і гэтак далей, ну такія вось, ну как бы, не скажу, можа, апраўданне, але тлумачэнні, чаму вот так вот адбываецца. У той жа час у мінулым годзе вось вы парвалі ўсе шаблоны, узяўшы сцяг і выйшаўшы у курапаты на курапатскую варту. І вот атрымліваецца, мало таго, што сказала то, што хацела сказаць, так яшчэ і зрабіла тое, што хацела зрабіць. Як так атрымліваецца, што адны сабе могуць это дазволіць, а другія, большасць, прычым пераважная, робяць тое, што, ну, таму што так трэба. Ну, вы ж самі ўсё панімаеце, да? Вот так вот. Ну, таму што, насамрэч, ўсё, што адбываецца, ну, няма ж такога чалавека, дыктатара, які б ён не быў, які б сядзеў у цябе на кухні і казаў бы, не рабі так, рабі гэтак. Кожны чалавек, ён сам сабе гаспадар. І калі чалавек хоча нешта рабіць, лічыць, што гэта правільна, лічыць, што гэта сапраўды некуды зрушыць сітуацыю. Ён можа гэта зрабіць, а хто забароніць? Хаця, канешне, пры гэтым рызыкуеш, у любым выпадку і настаўнікі рызыкуюць больш за ўсіх, таму што настаўнік, разумееце, ну, тут мне прасцей. Па-першае, у мяне шмат прафесій у руках, і я магу працаваць не толькі настаўнікам, і у мяне няма адчування, што калі мяне, прыкладам, звольняць са школы, то я застануся там без працы. Я не застануся. А ёсць людзі, якія сапраўды залежныя, і калі цябе звольнілі па школе за тое, што трымаў сцяг, то у маленькім горадзе ты больш ніколі ў школу не вернешся. Ну, просто не возьмуць і ўсё, бо гэта ўсё ў руках аддзела адукацыі. А так, насамрэч, мы значна больш вольныя, чым гэта прынята лічыць. Ну, а просто, ну, оно ж зручна ўсё гэта патлумачыць тым, што ой, ну я ж не магу, бо я ж настаўнік. Мы шмат што можам, насамрэч, і ёсць адэкватныя адміністрацыі, ёсць адэкватныя чыноўнікі, ёсць адэкватныя людзі. Ну, а што тычыцца мяне, то мне некалі сказалі такую фразу, якую я сама сабе баранюся, калі мяне БРСМ запрашаў на свою імпрэзу, і мы ездзілі за Ленай Анісім. Ну, это было так, разрыв шаблонаў таксама. І мы ехалі з чынавенствам БРСМаўскім, і я кажу, слухайце, як это наогул, ну як это вам падпісалі такое, дазвол на такое, каб я ўжо паехала. Яны кажуць, ну нам сказалі так, пакуль яна працуе ў школе, на яе можна ўплываць. Вось яны калісьці звольнілі маму маю са школы. Людзі, да? Не, ну разумееце як, я ж, канешне, значна асцярожней сабе паводжу, таму што я ўсё ж такі працую ў сістэме і не хачу насамрэч звальняцца, у мяне дзеці, і я вучу сваіх дзяцей, і тых дзяцей, якія даўно, я асцярожны чалавек, насамрэч. Калі б я не працавала ў школе, то, ну, зусім па-іншаму выходзіла б гэта ідэйная энергія з мяне. А так, ўсё ж я лічу, што я абсалютна адэкватна супрацоўнічаю і з Міністэрствам адукацыі, і з палітычнай сістэмай. Я цалкам дысцыплінаваны грамадзянін, а ўсё, што я раблю як грамадзянін, мяне клапоціць лёс маёй дзяржавы, маёй краіны, дзяцей, у якіх я працую. Што я раблю такога, што нельга нічога? Вось такі вы так умееце знайсці кампраміс такі. Ну, так. Ну, от бачыце, з другого боку, не толькі да журналістаў прымяняльнае такое слово, як самацэнзура, да? То есть і настаўнікі, і ўсё такое. Мне вельмі здзівіла лічба, на якую я недавно наткнуўся, хаця і раней на яе натыкаўся, пра тое, што ў сістэме адукацыі увогуле працуе звыш 400 000 чалавек, але з іх толькі 200 000, там плюс-мінус, гэта сапраўды настаўнікі і выкладчыкі. І мяне вот так вот пытаюцца, там, моя жонка, слухай, дык, а астатнія, гэта хто?
Ну я-то разумею, хто гэта, але гэта супрацоўнікі рано там гэтых і астатніх такія чыноўнікі ад адукацыі, як кажуць. І на фоне таго, што адбываецца в адукацыі, што мы вот чуем ад вас, і на фоне гэтых лічбаў адзіная думка ўзнікае: ці не час ужо увогуле разагнаць это міністэрства адукацыі, вызваліць сродкі нарэшце на тое, каб пабудаваць новыя школы. Ну, міністэрства, насамрэч, это ж такі невялікі апарат. У нас же такое двойное падпарадкаванне. Школа падпарадкоўваецца з аднаго боку, як бы так ідэалагічна. Міністэрства адукацыі, яно распрацоўвае планы, праграмы, то бок это такі адукацыйны працэс непасрэдна. А з іншага боку мы падпарадкоўваемся, зараз яны называюцца неяк так вельмі дзіўна, з граматычнай памылкай, управлення па адукацыі, неяк так, там нават з памылкай яны ОСІД, такая страшная абрэвіатура ОСІД. Ось яны з'яўляюцца структурай выканкамаў і не маюць адносінаў да Мінадукацыі. І вось якраз гэтыя структуры, якія ляжаць паміж намі, выканкамам і Міністэрствам адукацыі, ну, это такое дзіўнае ўтварэнне. Я не надта разумею, што яны робяць, але яны ўвесь час занятыя, яны таксама працуюць у нейкім поце, у іх няма ні часу, нічога, але, ну, я асабіста не ведаю, што там робіцца такое. І гэта даўно ўжо так абмяркоўваецца ў колах, што якраз вось гэтыя структуры, яны не патрэбныя. Можна ўсё пераразмеркаваць па іншых. А Міністэрства адукацыі, а як без яго? Ну, нехта ж павінен накірунак абіраць, нейкія агульныя тэндэнцыі, агульныя тренды. Яно павінна быць усё ж такі. Ну, значыцца, да міністэрства сістэмы адукацыі ў гэтым плане здымаем прэтэнзіі. Атрымліваецца, што тут шукаць тых, хто неяк так фонды ці што там это раскідывае на невядома што ў іншых сістэмах, той же самай мясцовая ўлада. Конечно, конечно. Яшчэ адно, што мяне таксама зацікавіла, такія лічбы, што кажуць, што вот мы зараз такія паціху выходзім з гэтай ямы па нараджэнню дзяцей. Зараз у нас было так бы праблемы, зараз паціху выкараскиваемся і больш дзяцей нараджаецца. У гэтай сувязі я вось думаю, пастаянна вот цягам, скажем, мінулага года мы з вами і з там Левянтам, Сальшэўскім гаварылі пра такую праблему, як перапоўненасць класаў. Это калі мы ў яме не знаходзімся і у нас перапоўненасць класаў, то што будзе далей? Ну, будзе яшчэ горш. Будзе яшчэ горш, будуць яшчэ больш сажаць дзяцей у класы. На жаль, я думаю, асабліва ў гэтым годзе да адукацыі нікому не будзе ніякай справы. Ну, і наогул нікому няма да яе ніякай справы. І разумееце, у чым праблема? Цяжка, нават не цяжка патлумачыць. Людзям у Міністэрстве адукацыі немагчыма патлумачыць, што 30 чалавек у класе гэта блага, таму што яны пра гэта не думаюць, у іх бюджэт, у іх грошы, менш дзяцей у класе, больш класаў, больш камплектаў, значыцца больш настаўнікаў, значыць гэта пойдуць грошы, і ўсё яны, я думаю, думаюць толькі гэтымі катэгорыямі. І што ты ім там будзеш тлумачыць, што настаўнік 30 дзецям якасна не можа патлумачыць матэрыял. У іх не стаіць задача, каб усім быў патлумачаны якасна матэрыял. Калі б яна стаяла, мы б ужо даўно думалі, як змяніць паўрочную сістэму, бо яна і састарэлая, і не надта эфектыўная. Мы б ужо даўно думалі, як рабіць інфарматызацыю школаў нармальна, а не так, як яна зараз робіцца. Ну, шмат што рабілася бы інакш, калі б у людзей стаяла мэта зрабіць якаснай адукацыю. А ў людзей стаіць мэта пасадзіць дзяцей за адносна невялікія грошы, каб яны не бадзяліся па вуліцах, каб яны былі пад кантролем, каб іх выхоўвалі ў ідэалагічным ключы, ну і ўсё. Мяне таксама здзіўляе такая вот сітуацыя, калі вот канікулы, да прыкладу,
дзеці ў школу не ходзяць, яны з бацькамі, але атрымліваецца, наколькі я разумею, так, калі нешта здарылася падчас канікул з дзіцём, то вінаваты ўсё адно настаўнік, класны кіраўнік. Адказвае класны кіраўнік. І яму будуць тэлефанаваць першаму, яму, потым дырэктару. Больш за тое, ну неяк у нас это сашло на нуль, але у верасні на педсавеце нам наогул сказалі так, што мы павінны адсочваць, ну мы не мы, я адбрыкалася ад класнае кіраўніцтва, класныя кіраўнікі павінны адсочваць, у колькі дзіцёнак прыйшоў дамой кожны дзень, кожны з тваіх 30 дзяцей. Значыцца, усе дзеці празвоньваеш, хто ў колькі прыйшоў дамой. Калі некага няма, прыкладам, у 18:30, ты тэлефануеш дырэктару, і дырэктар думае, прымае меры, як гэтая дзіцёнка вернуць, значыцца, дамоў, каб ён быў пасля 18:30. Паколькі ніякіх потым адміністратыўных, ну, мы ўсе ўзбурыліся, канешне, ну, это просто немагчыма сабе уявіць. Ну, і неяк оно сашло на нет, магчыма, і не было на высокім узроўні прынята такой адказнасці для класных кіраўнікоў і дырэктара. Але насамрэч, нават летам, калі заўгодна, адказвае класны кіраўнік. Я, да, вот вы сказали про тое, что, в прынцыпе, чыноўнікаў адукацыі не асабліва цікавіць сам вот працэс навучання, яго якасць. А вот у такім выпадку увогуле настаўнікі, выкладчыкі нейкім чынам могуць уплываць на фармаванне школьнай праграмы, на фармаванне, што павінна быць у падручніку у выніку. Ці вот далі нешта такое спусцілі, вот новы падручнік, вы чытаеце і думаеце, што это? Як там? Але змяніць нічога не можаце, ці можаце? Не, ну мы змяніць нічога не можам афіцыйна, таму кожны настаўнік, асабліва настаўнік, які турбуецца пра якасць, мы ўсе вядзём падвойнае жыццё. Разумееце, чаму? Прыкладам, настаўнік даволі камфортна спачуваецца ў выбарчых камісіях, таму што прыпіска наша другое імя. Мы выкладаем не тое, што пішам у журналах. Мы чытаем не тыя падручнікі, якія трэба. І справа ў тым, што ўсе якасныя вынікі, нашы пераможцы алімпіяд, нашы дзеці, якія перамагаюць у НПК, дзеці, якія ездзяць на міжнародныя турніры, усе дзеці, якія паказваюць высокія рэзультаты, вынікі, а ў беларусаў шмат такіх дзяцей, і ў нас дзеці на міжнародных арэнах заўважныя заўсёды, яны ўсе вучацца па-за праграмай і не па падручніках. Гэта агульнае месца. То бок, у такім сэнсе мы вольныя. Ніхто не стаіць пад дзвярыма ў нас і не сочыць. Але афіцыйна не, толькі падручнік, толькі праграма, толькі тэматычнае планаванне, якое нам ужо надрукаванае, і праверка прыходзіць і сочыць, каб у надрукаванай кніжцы, у часопісе, у дзіцячым сшытку тэмы супадалі па датах. Таму мы там і даты ў кантрольных сшытках мяняем, ну ўсё гэта, ведаеце, так, жывы працэс, але выглядаць ён павінен як след. Я вось у анонсе напісаў пра тое, што ці здольная наша сістэма адукацыі годна адказаць на адукацыйныя і ідэалагічныя палітычныя выклікі сучаснага свету. Перш чым да адукацыйных, я там далей перайду, вот ўсё ж такі, раз мы пра эту тэму загаварылі, ідэалагічныя. Вот у мяне як бы так такі дысананс ад таго, што я чую з аднаго боку і што назіраю. Вот тое же самае, скажем, навагодняе віншаванне ад Александра Лукашэнкі, размова пра беларускую ідэнтычнасць, пра нейкую, пра тое, што мы беларусы. З другого боку, каб дамагчыся стварэння беларускамоўнага класа, гэта калі ты нешта дамогся, гэта ўжо перамога. На цябе глядзяць там гэтыя чыноўнікі такімі вачыма. Ну, будзе патрэба, запыт у бацькоў, мы там створым. А самі што вы робіце? Вот з аднаго боку мне кажуць пра ідэнтычнасць, пра другое неабходнасць там нейкага патрыятычнага выхавання, з трэцяга боку вось такое стаўленне школьнай сістэмы да беларускамоўнай адукацыі. Патрыятычнасць выхавання з боку там рознага БРСМ, ці гэтых там неўпіянераў, гэтых я не гавару ўвогуле. Вот як вы лічыце, ці асабліва на фоне гэтых вот зараз размоў пра небяспеку для незалежнасці Беларусі. Вот можа неяк нармальна адрэагаваць школьная наша адукацыйная сістэма і нешта зрабіць у гэтым накірунку? Я вам скажу так. Як толькі нейкі высокі чыноўнік альбо прэзідэнт скажа: «Всё, заўтра
вся адукацыя становіцца беларускамоўнай. Яна імгненна стане беларускамоўнай, імгненна. І ўвесь гэты апарат, ось гэтыя нашы завучы па выхаваўчай працы, усё наша чынавенства, усе нашы ідэалагічныя кіраўнікі, яны з раніцы прачнуцца беларускамоўнымі патрыётамі. А як жа ўсе словы пра тое, што у нас праблемы, там не хапае яны былі камсамольскімі патрыётамі. Разумееце, што это такі клас людзей, якія... Это іх прафесія, работа, так? І ім скажуць так, яны будуць так, скажуць гэтак, яны будуць гэтак, і нічога ў іх унутры не дрогне. Калі ім загадаюць быць беларусамі, яны будуць беларусамі, без праблем. Тым больш у невялікіх гарадках на беларускую мову пераходзяцца проста імгненна, і ў нас часцяком, калі там мы з беларусіцамі сядзім у настаўніцкай, размаўляем па-беларуску, то навокал усе пачынаюць па-беларуску размаўляць, бо мова ў маленькіх гарадках яна ж ёсць. А што тычыцца ідэалагічных установак, што ім скажуць, то яны і будуць рабіць. Скажуць, яны будуць ушаноўваць 100 год БССР, скажуць 100 год БНР, яны нават і сцэнар надта не будуць мяняць, там тык-тык. Это ўсё. Тут галоўная воля кіраўніцтва. Вы ведаеце, вот я пагажуся з вами на адным шыкоўным прыкладзе. Вот новы парламент, там абраны ці прызначаны, там як каму больш падабаецца. Вот это вот наша, не наша, прыгажуня, дзяўчына 23 гады, Марыя Васілевіч. Я з ёю першы дзень размаўляю, задаю пытанні па-беларуску, яна мне адказвае па-руску. У канцы размовы я у яе пытаюся яе стаўленне ўсё ж таки да беларускамоўнай адукацыі. І яна вот так вот раз і адказвае мне далей чыста па-беларуску на выдатнай беларускай мове. Я так вот згодны, што, в прынцыпе, будзе загад? Будзе загад, і ўсе адразу ж стануць беларусамі. Праблема будзе толькі ў бацьках, таму што бацькі, яны па-рознаму ставяцца. Гэта такі некантраляваны такі хаос. На іх яшчэ лапу не наклала ідэалогія. І з бацькамі будзе сапраўды праблема. Хаця не такая вялікая, як падаецца. А з чыноўнікамі не будзе ніякай. Вернемся да адукацыі. Я думаю, што вы таксама чулі, былі сведкам такіх сітуацый, і, дарэчы, у нас у класе дачкі таксама было такое, што, маўляў, вот настаўніца кажа там нейкім бацькам падчас бацькоўскага схода: «Ваша дзіця дрэнна сябе паводзіць на уроках». На што яму бацькі адказваюць: «Слухайце, я вам дзіцё аддаў, так займайцеся яго выхаваннем». Вот пра выхаванне. Ўсё ж такі, ці школа павінна займацца выхаваннем, і што не так, ўсё ж такі, можа быць, з гэтым выхаваннем і з чыйго боку? Калі здараюцца такія вот сітуацыі, калі там дзеці кідаюцца на настаўнікаў, калі вот зараз мы кажам, што там было не так у школе з выхаваннем гэтага хлопца, які зараз пайшоў у Верхнедвінску пад этую дэпартамент аховы, там параніў міліцыянераў, што вот там зброю хацеў, там і гэтак далей. Вот што не так, на ваш погляд? Гэта ж насамрэч такая спадчына савецкіх часоў, калі дзяцей планавалася з'яць з сям'і, таму што сем'і яны розныя, у іх там перажыткі і гэтак далей, а вось усіх забралі, па класах пасадзілі, па дзецкіх садах разабралі і ўсім уклалі ў галаву савецкую ідэалогію. Это ж усё пачалося тады, і роля сям'і ў выхаванні дзяцей, яна ж тады пачала разбурацца інтэнсіўна, свядома і спецыяльна. А насамрэч это разбурыць немагчыма, выхоўваецца дзіця ў сям'і. Таму што сям'я, дзіцёнак выхоўваецца, покуль ён ляжыць паперок лавы. Не ўздоўж, а пакуль ён яшчэ так памяшчаецца. Вот это ідзе выхаванне. Закладаюцца матрыцы, закладаюцца праграмы, закладаюцца нейкія спецыфічныя рэакцыі, і ўсё. Астатняе ніхто не выхавае ўжо тое, што ў сям'і не выхавана. Але школа, канешне, і менавіта настаўнік, яны даюць ужо такія глыбокія, сур'ёзныя ўжо рэчы. Асабісты прыклад, асабліва ў падлеткавым узросце, калі для дзяцей гэта важна, і калі ў іх ідзе сепарацыя ад сям'і, натуральны такі псіхалагічны працэс. Тут можа падключыцца канкрэтны нейкі настаўнік, калі ён мае такія магчымасці. Але, канешне, тое, што школа павінна некага выхоўваць, это проста фізіялагічна немагчыма. Калі ты разумееш, што такое выхаванне, ты разумееш, што школа рабіць гэта не можа. Яна гэта і не робіць. Добра, а вот такія сітуацыі, вот, пра якія трагічныя, якія мы зараз узгадалі, гэта што атрымліваецца тады? Недапрацоўка, можа быць, школьных псіхолагаў? Не.
Это не недопрацоўка, Ну, не нават выявілі это- своечасова. это праблема сям'і. А выявіць своечасова это немагчыма, бо ну наколькі я ну сачу за ўсімі гэтымі сітуацыямі, там Данат Скакун і это значыцца хлопчык Стаўбцоўскі і ну з гэтым з Верхнедзвінскім наогул я пакуль што мала што ведаю. Яны ж як правіла ну нічым не вылучаюцца, і сем'і тое, што лічыцца нармальныя, больш за тое школа не мае права лезці ў сям'ю настолькі глыбока, каб разумець, што там адбываецца, бо сям'я можа быць звонку тое, што мы лічым такое нармальнае, але там траўмаваны дзіцёнак цалкам. Але ўсё з сям'і, уся праблема ідзе з сям'і, не з грамадства, нават толькі з сям'і. Калі чалавек бярэ нож і з гэтым ножом ідзе на іншага, гэта не закладаецца у одну секунду соцыумам. Это з сям'і. Это нейкія глыбокія траўмы дзіцячыя. Добра, а з другога боку, калі сітуацыя, калі у настаўніка нервы, так бы мовіць, здаюць, вот у гэтай сітуацыі ўсё ж такі што рабіць? Чыя віна? Дзяржавы, можа, сістэмы адукацыі, формы аплаты, ізноўку сям'і, якія не здолелі выхаваць дзяцей, і такіх дзяцей вот адправілі ў клас, а настаўнік не мае права нічога з імі зрабіць? Не, ну, гэта віна толькі настаўніка, но мы ж ведаем, што это за прафесія, насамрэч. Мы ж ведаем, што гэта такое і на што мы ідзем. І ўсе мы ведаем, што ты не прыходзіш у нейкія класы тых смольных інстытутак, хаця і да смольных інстытутак цяжка было прыходзіць. Гэта, канешне, тут ужо справа, гутарка ідзе пра дарослых людзей, якія абралі прафесію, якія ў ёй засталіся. І тут праблема, канешне, канкрэтна настаўніка, але і школьнай сістэмы, якая не мае для нас, для настаўнікаў ніякіх механізмаў спраўляцца з сабой, з нервамі, з дзецьмі, яшчэ з нечым. Яшчэ одно пытанне, якое таксама паставіў у анонсе. Ці здольная пад крытыкай змяняцца сістэма адукацыі, ці ёсць людзі, якія здольныя там змяніць? Я просто бачу прыклады, калі да прыкладу той же самы там Альшэўскі ці Левянт у публікацыях крытыкуюць вот эту сістэму пра тэсціраванне і гэтак далей, а адказ ідзе праз сайт Міністэрства адукацыі у такім вот ключы: самі вы дурні. Ну, таму што ў нас розныя мэты. У іх ёсць мэты свае, у Левянта з Альшэўскім ёсць мэты якаснай адукацыі. Так? Нема мэты ў Міністэрства адукацыі выхоўваць, каб усе дзеці здавалі тэсты на 100. Ці там на 80, ці там на 60. Іх не хвалюе. Якасць ведаў у галаве ў дзяцей. Ну, проста. У іх іншыя задачы, і перад імі стаяць іншыя мэты, у іх галава занята іншым. А Левянта хвалюе, ён не разумее, як там можна взяць і прыбраць вектор. Тему вектор з фізікі. Ну, як гэта? А там ім, ну, вектор убралі, ну, інтэграл убралі, ну, пахне чабор, якая розніца у рэшце рэшт, калі там справа ідзе пра паказчыкі, пра грошы, пра нейкія свае праблемы. Таму гэта заўсёды будзе такая гутарка ў паралельных сусветах. Ну, чакайце, паказчыкі, ну, па выніку, вот яны там паказчыкі убяруць, там пахне чабор, убяруць там вектары з інтэграламі, рухнуць паказчыкі, яны памяняюць сістэму тэсціравання і зробяць так, што паказчыкі будуць вышэй. Усе ўсё. Ну, хорошо, а ў выніку што? Тады у нас будзе краіна ідыётаў, это ж алімпіяды ніякія не выігрываюцца, на нейкія там спаборніцтвы не выставіш. Не, ну, інтэлектуальныя у нас добрыя рэйтынгі, прынамсі, у нашых школьных, вучнёўскіх каманд. Насамрэч, гэта за кошт настаўнікаў-энтузіастаў, таму што настаўніцтва... Насуперак сістэме. Канешне, ну, настаўніцтва ў Беларусі, гэта ж наогул такая... Ну, у нас же вся культура пабудаваная настаўнікамі. У нас дзяржава пабудаваная настаўнікамі, разумееце? У нас же і па адукацыі Жылуновіч, што не настаўнік, так? А ўсе нашы нацыянал-камуністы, ж усе настаўнічалі. У нас настаўнік — гэта такі... моцны такі феномен нацыянальны, таму насуперак сістэме яны ёсць, і разумныя дзеці ўсё адно ёсць, але агульнай мэты такой у сістэмы няма.
І я вяртаюся да гэтай сітуацыі. Так якім чынам гэта можна змяніць? Ну, толькі рушыць наперад усім грамадствам, разумець, што ты хочаш ад адукацыі, пераглядаць свае устаноўкі канкрэтныя, не ціснуць на дзяцей, сачыць за іх унутраным запытам на адукацыю. Так? Ну, мы не можам іншага пакуль што рабіць. Мы ж не можам взяць і прызначыць іншага міністра. Таму мы павінны працаваць унутры сваіх сямей, сачыць за тым, чым цікавяцца дзеці, глядзець, каб яны адчувалі сябе камфортна ў школе, рыхтаваць іх да таго, што трэба быць гнуткім, цярпімым, трэба карыстацца магчымасцямі, трэба здабываць веды, а не адзнакі. І шукаць, канешне, шукаць настаўнікаў тых, якія дапамогуць дзецям адкрыцца, такіх настаўнікаў шмат. Атрымліваецца так, што адукацыя жыве сваім жыццём, так. А міністэрства адукацыі жыве сваім жыццём, але потым, калі нейкія там поспехі ў адукацыі будуць, то гэтыя вынікі прыпіша сабе міністэрства. Ну, канешне, а так же ж заўсёды бывае. І не толькі ў адукацыі, а ва ўсіх такіх пачварных сістэмах адміністратыўна-камандных, ну і СССР, што не так жыло. Людзі, там той же Каралёў, так? Ён же ракету сканструіраваў не таму, што ён там, а таму, што ну, ён быў народжаны сканструіраваць ракету, ну, прыпісалі СССР. Прызначылі раптам Ганну Севярынец міністрам адукацыі. Першае, што яна зробіць? Падасць у адстаўку. Я ж не ведаю, што там робяць гэтыя міністры. Там трэба грошы лічыць, там трэба нейкія класакамплекты, яшчэ нешта. Але калі б туды прыйшоў нейкі чалавек такі разумны, і калі б ён прыкладам спытаўся, як ты думаеш, Ганна, што лепей зрабіць першым? Я б параіла адпусціць на свабоду адукацыйны працэс, палегчыць магчымасці адкрываць прыватныя установы, палегчыць ім налогавыя і розныя там іншыя моманты. Потым, канешне, пасля абмеркавання нейкага прадугледзела б розныя падручнікі, розныя сістэмы, каб кожная школа магла быць камандзірам сама сабе, як яна выкладае, каго яна вучыць, па якіх сістэмах. Галоўнае, каб дзіцёнак выйшаў і агульны экзамен, агульнанацыянальны здаў і там і далей. Ну, то бок, як, магчыма, болей распаволіла б усё гэта. А падняць заробак настаўнікам? От дзе гэта? Я ж кажу, што мне трэба будзе адразу сыходзіць. Неяк падымуць людзі, якія павінны за гэта адказваць. Я ж не ведаю, адкуль ён бярэцца. Это ўсё міністры ведаюць. Ці верыце вы ў тое, што нешта да лепшага зменіцца ў сістэме беларускай адукацыі Абавязкова. ў 20-м годзе? У 20-м не ведаю, але павінна змяніцца ў любым бліжэйшым годзе, таму што шмат ужо прыходзяць у нашу сістэму адукацыі людзей маладых, людзей актыўных, людзей, якія раслі на западных фільмах, людзей, якія ведаюць, як гэта там, за мяжой. І я спадзяюся, што агульнымі высілкамі мы будзем рабіць так, каб гэтыя дзеці не з'язджалі, а працавалі ў нас. І натуральным чынам, я думаю, праз адміністрацыі, праз аддзелы, праз людзей актыўных і ініцыятыўных, яно пачне змяняцца, а там і міністры падцягнуцца. А аддадуць усю адукацыю на откуп пракапені, IT? Да не аддадуць. І будзем мы ўсе толькі... Ён не справіцца. Ну, а ввогуле, як вы ставіце да ўсіх гэтых... Ну, это смешно. Год прайшоў, можа, там пераасэнсавалі. Нет, там я ведаю просто, што ідуць працэсы, яму далі нейкія такія магчымасці, здаецца, дазволілі нейкія эксперыменты, і я ведаю, што людзі збіраліся пад эгідай гэтых усіх ягоных зменаў, і людзі збіраліся вельмі такія прыстойныя, і тут у нас же як мы жывем? Мы карыстаемся, нам там дзірачку адкрылі, і ўжо як каты туды шчэмемся, голову ўсунуў і сам. То бок людзі скарыстаюцца гэтымі ініцыятывамі для таго, каб рабіць добра і не толькі для IT, а рабіць добра для іншых сфераў адукацыі. Людзі хацяць пераменаў. І паціху, па-беларуску, па-партызанску ўсё робіцца. Ну, а там ужо неяк і... Ну, а беларускамоўнай адукацыі стане больш?
Ой, не ведаю, як у 2020 годзе, але, канешне, тое, што трэба адкрываць беларускамоўны універсітэт, но это уже просто сорам. Я учора для кніжкі наступнай перадрукоўвала артыкул 10 год беларускай школы. У 25 годзе у Менску было 4 вышэйшыя навучальныя установы, якой галоўнай мовай была беларуская. 4. Гэта калі ўлічыць, што ў 15 годзе першая беларуская школа наогул з'явілась. За 10 год людзі адкрылі 1000 беларускіх школ і 4 ВНУ. У 25 годзе галодная, халодная пасля 2 войнаў. А мы зараз тут сядзім, і у нас ні аднаго беларускага ВНУ. Это сорам. І пасля гэтага мы кажам пра патрыятычнае выхаванне і пра тое, хто ж будзе абараняць Беларусь у выніку, калі там ўсё ж такі будзе... Неправільныя стаўкі зробленыя, это я дзіву даюся, як такое могуць рабіць разумныя людзі. Ну, пажынае ўлада тое, што пасеяла 25 гадоў таму. Працягнем гэтую размову тым, каму бараніць Беларусь і ці варта ўвогуле глядзець, звяртаць увагу на тыя алармісцкія настроі, якія зараз пануюць вакол Беларусі у розных замежных экспертаў. Мы пагаворым о 15 гадзіне з палітолагам Арсеніем Сівіцкім. Слухайце і глядзіце вам, ну а вам, спадарыня Ганна, моцы, вытрымкі і новых бестселераў чакаем. Дзякуй шчыры. Дзякуй. Ганна Севярынец, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы.